На тэрыторыі Салігорскага района прайшоў чэмпіянат па мнагаборстве сярод ратавальнікаў. Спецыялісты Міністэрства па надзвычайных сітуацыях спаборнічалі ў сіле, цягавітасці і прафесійным майстэрстве, дэманструючы гатоўнасць дзейнічаць у любых умовах. В период с 27 по 29 мая на территории Солигорского района проходит областной чемпионат по спасательному многоборью. В данном мероприятии у нас принимают участие 24 команды всей Минской области. Соревнования включают прохождение командами 3 основных дистанций. Это поисково-спасательные работы в условиях природной среды, аварийно-спасательные работы в условиях чрезвычайных ситуаций техногенного характера, а также поисково-спасательные работы на акваториях. Основная цель проведения данного чемпионата – это поддержание работников МЧС в хорошей физической подготовке, а также усовершенствование своих профессиональных навыков и профессионального мастерства. Спаборніцтва ўключаюць некалькі этапаў: плавання з перашкодамі, падачу выратавальнага рыштунку, выратаванне на вадзе і выхад катэры па трывозе. Кожны этап максімальна набліжаны да рэальных умоў і патрабуе ад удзельнікаў выдатнай фізічнай падрыхтоўкі, зладжанасці і хуткасці рэакцыі. Такія чэмпіянаты праводзяцца рэгулярна і на высокам прафесійным узроўні. Менавіта такія спаборніцтва дапамагаюць своечасова і аператыўна аказаць дапамогу на вадзе, калі кожная секунда на рахунку.